Ты не видишь, где моя рукавичка? Я там хаваю печиво. Хочешь? Рукавичка. Первая литера «Р». Вітаю, сябры! Привіта. Привітання! Сёння з намі Єдемін. Стеша. Канешне, слімачок. і я Юля. І разам ми будемо вивчати літери беларускага алфавіта. Дзеткі, якую літару вивчаємо сёння? Літеру «Р». Так, сёння нас чакае чароўная літара «Р». Сёння мы будзем вучыцца пісаць літару «Р». І для гэтага нам спатрэбіцца Я ведаю. Поднос, паднос, манка манка. і пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Великая литера «Р». Раз. И маленькая литера «Р». Раз. И раз. И. Едемін, паспрабуеш великую литеру, калі ласка? Спачатку вялікую. Так. Раз. Цудоўна. Вельмі прыгожа. Цеша, а ты маленькую, калі ласка? Сманюхка. Угу. Раз. І раз. Цудоўна. Угу. Малайцы. Самы час перайсці да пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчыкаў. Руханку. Паўтарайце за мной. Дзвюма рукамі. О, І ў адваротны бок. Перад гэтымі пальчыкамі. о, пальчики працують. А цяпер усімі пальцамі. Цяпер на камеру. Ого. А цяпер пырскі, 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 пырскі. Гэта я люблю. Пырскі, пырскі, і на Пырскі-пырскі. Ой-ой-ой. Цудоўна. А цяпер мы будзем пісаць. І ў гэтым нам дапаможа. Ваш сябра слімачок. Так, бо вялікую літару «Р» мы будзем пачынаць пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной рух. Раз. І. Паспрабуйце яшчэ раз. Раз. І. Потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. У мяне, напрыклад, гэта літарка нумер 1. Я нават їй падабайку пастаўлю. Прыгожая літарка. Дзеткі, вы таксама паспрабуйце. Едемін, паспрабуй вялікую літару «Р». Вельмі прыгожая літарка. Ага. Сцеша, цяпер ты, калі ласачка. Вельмі прыгожа. Малайчынка. Цяпер пяройдзем да маленькай літары «Р». І зноў нам дапаможа слімачок, бо маленькую літару «Р» мы пачынаем пісаць там, дзе ў слімачка галава. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной рух. Раз. І раз. І. І яшчэ адну. Раз. І раз. І. А потым абавязкова выберыце прыгажуньку. Для мяне вось гэтая самая І прыгожая. падабаечку пастаў. Ці смайлік. Вось так. Цяпер вы, калі ласка, дзеткі. Едемін, паспрабуй ты. Выдатна. Вельмі прыгожа. Выберы самую прыгожую. Калі ласка, Сцеша, цяпер ты. Цудоўна.
Дзякуй вам вялікі, Хідемін і Сцеша. Дзякуй вам, сябры, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару R. І кажам вам, да сустрэчы! До сустрэчы! Да побачення, сябры!